За судилище над Святланай Тихановскай і іншими демократичними політиками під санкції. США вводять візові обмежування у дачыненні до лукашенківських депутатів та інших чиновників за подрив демократії і політично мотивований судовий переслід опонентів режиму. Вітаю у об'єктиві. З вами Віталь Бабін і ось, що вас чекає у сьогоднішньому виданні. Падтрыманне беларускіх незалежных медыяў і дапамога Украіне. У швейцарскім Давосе працягваецца сусветны эканамічны форум. Мы спрабуем арганізаваць шырэйшае падтрыманне Украіны і спадзяемся, што знойдуцца некалькі партнёраў, саюзнікаў, якія дадуць танкі Украіне. Не мае ніякага дачынення да правасуддзя. У Менску распачалося судзілішча над чальцамі каардынацыйнай рады. Гэта не суд, а помста з боку Лукашэнкі. Помста не толькі мне, але і ўсяму беларускаму народу, які паўстаў у 2020 годзе. Беларусы стареюць і выміраюць. Тым часам у Літве пражываюць ужо амаль 50 тысяч наших суайчыннікаў. Большинство людей предпочитают оставаться и в трудовом рынке, и быть активно заангажированы. Другі дзень сусветнага эканамічнага форуму ў Давосе быў прысвечаны найбольш гарачым пытанням. Вайне ва ўкраіне, развіццю еўразвязу, глобальным зменам клімату. Бярэ ўдзел у сустрэчах на вышэйшым узроўні і Святлана Тихановская. Марына Яновіч назірала за імпрэзаю. Ранішняя панельная дыскусія была прысвечаная акурат абароне Украіны. На ёй выступіла і абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Тихановская. Я ўпэўненая, што ўкраінцы перамогуць у гэтай вайне пры падтрыманні і дапамозе дэмакратычных краінаў. І я ўпэўненая ў тым, што перамога ўкраінцаў адкрые акно магчымасцяў для беларусаў, каб вызваліцца ад дыктатуры. Беларусь і Украіна будуць вольныя і зробяцца часткаю сям'і еўрапейскіх краінаў. Больш за тое, яна пэўная, што імаверны новы наступ на Украіну з беларускай тэрыторыі наўрад ці магчымы. Беларускае войска нелаяльнае да Лукашэнкі. Нашыя жаўнеры не жадаюць гінуць на ўкраінскіх палях дзеля амбіцыяў двух узурпатараў. Яны не хочуць, каб нашыя народы, беларускі і украінскі, сталі ворагамі. І Лукашенка гэта ведае, таму ён засцерагаецца адпраўляць беларускае войска ва ўкраіну. Кіраўнікі дзяржаваў у гэты дзень надалі багата ўвагі пытанням ваеннай дапамогі Украіне. Мы спрабуем арганізаваць шырэйшае падтрыманне Украіны і спадзяемся, што знойдуцца некалькі партнёраў, саюзнікаў, якія дадуць танкі Украіне. Леапард, Челленджер з Вялікай Брытаніі. Спадзяюся, што ў гэтым возьме ўдзел і вытворца танкаў Нямецчына. Прэзідэнт Паўночнай Македоніі Стэва Пендараўскі нагадаў пра яшчэ адно слабое месца ў архітэктуры бяспекі Еўропы. Гэта заходнія Балканы, дзе захоўваецца пагроза правакацыяў з боку Расіі. У нас ёсць два няўстойлівыя пункты. Ад часу дзве гарачыя кропкі на заходніх Балканах. Гэта Рэспубліка Сербская ў складзе Босніі і Герцагавіны, а таксама поўначы Рэспублікі Косава. Там рэжым Пуціна шмат гадоў, задоўга да ўварвання ва ўкраіну, намагаецца справакаваць людзей, каб парушыць цэласнасць гэтых дзвюх краінаў. У звязку з вайною старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляен звярнула ўвагу на праблему харчовай бяспекі і развіцця новых тэхналогіяў. Каб пазбегнуць расколу адзінага рынку і падтрымаць пераход да чыстых тэхналогіяў у еўрапейскім звязе, мы таксама мусім павялічыць фінансаванне. У сярэдняй тэрміновай перспектыве мы створым фонд еўрапейскага суверэнітэту ў межах магчымасцяў нашага сёлетняга бюджэту. Гэта забяспечыць структурны развязак для павелічэння рэсурсаў, выведзе на вышэйшы ўзровень інавацыйныя даследаванні і стратэгічныя прамысловыя праекты. Традыцыйна шырокае абмеркаванне на Давоскім форуме было прысвечанае кліматычным зменам. Адмысловы прадстаўнік прэзідэнта США Джон Керрі паскардзіўся, што пагоня за грашыма замінае барацьбе са шкоднымі выкідамі. 20 краінаў, 20 эканомік даюць 80% усіх выкідаў. Для развязання праблемы найперш трэба пераканацца, што ўсе гэтыя 20 краінаў робяць тое, што яны мусяць рабіць. Трэба ўжо дамовіцца і дзеяць.
Форум у Давосе будзе працаваць до 20 студзеня. А 19 чакаецца выступ прадстаўнікоў Асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой. Гэта будзе першая ў гісторыі дыскусія на форуме, цалкам прысвечаная Беларусі. Безумоўна, гістарычнай падзеяй можна назваць таксама ўдзел дэлегацыі ад нашай краіны на чале з абранай прэзідэнткаю Святланай Ціханаўскай. Такога не было з 1991 года. Марина Янович, Белсат. Працягваюцца завочныя суды над апанентамі Лукашэнкі. Фігуранты новага працэсу – кіраўнікі Каардынацыйнай рады беларускай апазіцыі. Гэтая структура ў 2020 годзе дамагалася мірнай змены ўлады ў Беларусі. Падсудным, паводле новых законаў, пагражае канфіскацыя маёмасці і нават пазбаўленне грамадзянства. Але падобна, што ад такіх судоў болей пацярпіць не апазіцыя, а будучыня краіны. Падрабязнасці ў Валянціна Васіленкі. Ад распальвання варожасці да спробы захапіць уладу і здрады дзяржаве. Колькасць крымінальных артыкулаў, выстаўленых 5 беларускім апазіцыянерам, уражвае. Працэс пачаўся сёння. Да будынку суда на знак салідарнасці з абвінавачанымі прыязджалі дыпламаты краінаў Еўразвязу. Але фігурантаў у зале няма. Іх судзяць завочна. Гэта не суд, а помста з боку Лукашэнкі. Помста не толькі мне, але ўсяму беларускаму народу, які паўстаў у 2020 годзе. З 20-го года правасуддзе ператварылася ў машыну рэпрэсіяў і тэрору. Гэтыя завочныя суды, калі людзі нават не могуць абараняцца, парушаюць нашыя фундаментальныя грамадзянскія правы і свабоды. Святлана Ціханаўская і яшчэ 4 фігурантаў праходзяць у справе Каардынацыйнай рады. Яе беларуская апазіцыя стварыла ў 2020 годзе, каб дамагацца паўторных прэзідэнцкіх выбараў і мірнай змены ўлады ў Беларусі. Лукашенко абвінаваціў апанентаў у спробе тую ўладу захапіць. Там обиженные, которые когда-то походили во власти, и откровенно отвязанные нацисты. Шальцы прэзідыуму рады сталі мішэнню для рэпрэсіўных органаў. Юрыст Максім Знак і актывістка Марыя Калеснікава атрымалі 10 і 11 гадоў турмы адпаведна. Рэшта прэзідыуму, што фігуруе ў цяперашнім працэсе, паспела з'ехаць з Беларусі. Віны ніхто з іх не прызнае. Тое, што я не захацеў успрыняць для сябе, не захацеў успрыняць у сваім жыцці лукашэнкаўскі фашысцкі рэжым, гэта і ёсць падстава для таго, каб мяне зараз судзілі. То есть я просто не хацеў жыць скотам, хацеў жыць чалавекам. Прызначаныя дзяржавой адвакаты ад кантактаў з падсуднымі ухіляюцца. Суд адмовіў абвінавачаным у магчымасці браць удзел у паседжаннях праз відэасувязь. Матэрыялы для азнаямлення не выдаюцца. Маўляў, прыязджайце асабіста. Фігурантка справы Вольга Кавалькова мяркуе, што гэта толькі вяршыня айсбергу. Маштаб бяспраўя і рэпрэсій у Беларусі значна большы. Мы бачым, што рэпрэсіі в Беларусі не спыняюцца і толькі павялічваюцца. Людзей затрымліваюць за каментары, за знаходжанне ў телеграм-каналах, за перапосты, за фотаздымкі 20-го года. Гэта ўжо не першы завочны суд. Раней па 12 гадоў атрымалі Александра Герасіменя і Александр Апейкін з Беларускага фонду спартовай салідарнасці. У завочна асуджаных могуць канфіскаваць маёмасць і нават забраць беларускае грамадзянства. Ды болей шкоды гэта прынясе не апанентам Лукашэнкі, а будучыні Беларусі, мяркуе юрыст Михаил Кірылюк, бо псуецца імідж краіны ў вачах патэнцыйных інвестараў. Нават калі ўлада Лукашенка скончыцца, яшчэ нам трэба будзе траціць вельмі шмат часу, каб даказаць усяму свету, што мы не злачынцы. Але завочны судовы канвеер не спыняецца. Гэтак Генпракуратура накіравала ў суд справу былога беларускага амбасадара ў Аргентыне Уладзіміра Астапенкі. Артыкул нібыта крымінальны. Маўляў, абвінавачаны выдаткаваў дзяржаўныя грошы на асабістую паездку. Астапенка сваю віну адмаўляе. Дыпламат вядомы тым, што ў 2020 годзе адкрыта асудзіў гвалт сілавікоў супраць пратэстоўцаў і падаў у адстаўку. Валянцін Васіленка, Белсат. Вядомая беларуская плаўчыха, прызёрка алімпійскіх гульняў Александра Герасіменя патлумачыла, чаму сышла з Беларускага фонду спартовай салідарнасці, у якім яна была сузаснавальніцай і кіраўніцай. Арганізацыю яна пакінула летась у красавіку. Па-першае, у мяне паўсталі пытанні наконт празрыстасці фінансавання. Я пачала іх задаваць, але замест адказаў на свае пытанні я атрымала даволі сур'ёзную негатыўную рэакцыю. А па-другое, пачалася вайна, і фонду трэба было вельмі сур'ёзна перапрафіляваць дзейнасць.
Паводле трохразовай алімпійскай прызёркі ў сітуацыі, калі з тэрыторыі Беларусі ляцяць ракеты на ўкраіну, немагчыма прасіць пра дапамогу беларускім спартоўцам. Прасіць жа санкцыяў супраць рэжыму няма патрэбы, бо іх і без таго уводзяць. На ейную думку, фонд меў бы заняцца праблемою падвойнай дыскрымінацыі да беларусаў, якія пакінулі краіну праз пераслед, на новым месцы жыхарства часта ставяцца як да агрэсараў. Не атрымаўшы падтрымання ў сузаснавальніка фонду Александра Апейкіна, плаўчыха пакінула арганізацыю. Беларускі фонд спартовай салідарнасці ўтварыўся ў жніўні 2020-го для дапамогі рэпрэсаваным спартоўцам. Но як працяг тэмы спорту, Беларусь не будзе мець права паказваць алімпійскія гульні ажно да 2032 года. Міжнародны алімпійскі камітэт абвесціў, што правы ў Еўропе на паказ алімпійскіх гульняў атрымалі еўрапейскі трансляцыйны звяз і Warner Bros. Discovery. Сяброўства Беларусі ў еўрапейскім трансляцыйным звязе прыпынілі ў ліпені 2021 года за паказ інтэрв'ю з затрыманым Романом Пратасевічам. Расійскія і беларускія спартоўцы праз санкцыі рызыкуюць прапусціць і алімпійскія гульні 2024 года ў Парыжы. А ў шэрагу дысцыплінаў для іх дзеюць істотныя абмежаванні. Гэтак на тэнісным турніры Australian Open ім хоць і дазволілі выступаць, але пад нейтральным сцягам. А пасля інцыдэнту з украінскай спартоўкай, якую правакавалі расійскім сцягам, забаранілі і заўзятарам мець сцягі Беларусі і Расіі. Ну і да іншых тэмаў. У Пружанах на Берасцейшчыне другія сотні няма вады, не працуе каналізацыя. У мясцовым прадпрыемстве «Камунальнік» кажуць, што вядуцца аварыйна-аднаўленчыя работы на сетках водазабеспячэння і каналізацыі. У раённым цэнтры жыве амаль 20 000 чалавек. Мясцовыя ўлады зарганізавалі падвоз пітной вады ў аўтацыстэрнах у 11 пунктах гораду, але санстанцыя раяць гатаваць яе перад ужываннем. Прычынай здарэння паслужыла паломка адной з заслонак запорнай арматуры. Сёння раніцаю водазабеспячэнне абяцалі аднавіць да вечара. Беларускі гандаль завяршыў 2022 год з сур'ёзнымі праблемамі. Сярод іх слабы раздробны таваразварот, схема рэгулявання цэнаў, а таксама рост выдаткаў беларусаў праз інфляцыю. Такую выснову робіць партал «Зеркала» і ОСА звестак Белсату. Паводле інфармацыі Нацыянальнага статыстычнага камітэту, інфляцыя ў Беларусі за мінулы год склала амаль 13%. Это удвая больш за прагнозы чыноўнікаў. Пры гэтым сума, якую Беларусь штодня выдаткоўвае ў краме, вырасла ў параўнанні з 2021 годам больш як на 2 рублі. Выданне «Наша Ніва» падлічыла, што цэны амаль на ўсе харчы павялічыліся за год ад 10 до 50%. Патаннела толькі гародніна, апрача агуркоў і памідораў. Днямі ўрад працягнуў яшчэ на 80 дзён рэгуляванне цэнаў на курыцу, якое дзее з кастрычніка. До конца стагоддзя колькасць насельніцтва ў Беларусі можа скараціцца ўдвая. Прычына скарачэння і сталення беларусаў. У перспектыве, калі адмоўная тэндэнцыя працягнецца, вядома, гэта адгунецца і на эканоміцы. Найперш пацерпіць пенсійная сістэма. Што стала прычынамі дэпапуляцыі, разбіраўся Руслан Ігнатовіч. Насельніцтва Беларусі скарачаецца. Гэта вынікае з даследавання старэйшага навуковага працаўніка Цэнтру эканамічных даследаванняў Бэрок Льва Львоўскага. Паводле эксперта, каб насельніцтва краіны заставалася на тым самым узроўні, кожная жанчына мусіць у сярэднім нараджаць 2 дзяцей. Згодна з дадзенымі Белстату, у 2020 годзе сукупны каэфіцыент нараджальнасці быў не большым за 1 дзіця. Іншай анамаліяй Беларусі ёсць падвышаная мужчынская смяротнасць. Так, з генетычных і паводзінных прычынаў жанчыны жывуць даўжэй за мужчынаў практычна ва ўсіх краінах свету. Але Беларусь абсалютны лідар у гэтым паказніку. У нашай краіне жанчыны ў сярэднім перажываюць мужчынам больш чым на 10 гадоў. Пры сярэднесусветным паказніку 4,5 года. У апошнія 2 гады праз пандэмію каронавіруса дэмаграфічныя звесткі ў Беларусі засакрэцілі. Таму вызначыць дакладна, як за гэты час змяніўся каэфіцыент нараджальнасці, немагчыма. Але эксперты кажуць, што хутчэй за ўсё ён працягвае зніжацца, бо дзяржава ніякіх актуальных захадаў для павелічэння нараджальнасці не здзяйсняла. Дэмаграфічная праблема, з якой мы зараз сутыкаемся, гэта, канешне ж, віна перадусім
кіравання Александра Лукашэнкі, бо мы ведаем, што нават за гэтыя апошнія 27 гадоў кіравання дыктатара колькасць насельніцтва Беларусі паменшылася вельмі значна. Сярод асноўных прычынаў, чаму ў Беларусі вымірае насельніцтва, эксперты вылучаюць наступныя: праблемы ў эканоміцы, няўпэўненасць у заўтрашнім дні, уваходжанне ў рэпрадукцыйны ўзрост жанчын, народжаных у 1990-е, рэпрэсіі ў Беларусі, эміграцыя і адцёк высокакваліфікаваных кадраў. По наших прыкладных ацэнках каля 350 тысяч беларусаў на сённяшні дзень знаходзяцца ў еўрапейскім звязе, менавіта якія выехалі пасля падзей 2020 года. Гэта мінімум. І, канешне, мы разумеем, што гэта такая вельмі актыўная частка беларускага насельніцтва. Паводле звестак Дэпартаменту міграцыі Літвы, станам на 1 студзеня замежнікі, якія пражываюць у гэтай краіне, склалі ў агульнай колькасці амаль 7% ад усяго насельніцтва краіны. Беларусы складаюць другую па велічыні групу мігрантаў, пасля украінцаў – 48 804 особы. Это не только люди, которые ориентируются на какие-то выплаты социальные, но которые, в принципе, являются довольно активными участниками биржи труда или трудового рынка. Паводле эксперткі Цэнтру даследавання ўсходняй Еўропы Жывіле Дамбраўскайце, больш за 80% беларусаў у Літве сутыкнуліся з рэпрэсіямі на радзіме. Іхні ўзрост 30-40 гадоў. Колькі з іх звяртаюцца па абарону? Меньше, чем 10% из тех, которые приезжают по правозащитной линии, подается на убежище. То есть, в принципе, большинство людей предпочитают оставаться и в трудовом рынке, и быть активно заангажированными. Они не сдаются, они хотят возвращаться в Беларусь. Але ці будзе для іх прывабну наша краіна пасля пераменаў? Я, конечно ж, выдатна разумею, што вернуцца не 100%, магчыма, нават не 50%, гэтага ніхто не ведае. Але ад нас залежыць тое, калі ў краіне адбудуцца змены, калі Беларусь стане прывабнаю кропкай дзеля таго, каб будаваць сваё жыццё, каб будаваць кар'ерны рост і бачыць перспектыву будучыні для дзяцей, тады, конечно ж, вернецца больш беларусаў. А пакуль, паводле даследавання Льва Львоўскага вынікае, калі ў Беларусі захаваецца сённяшняя дэмаграфічная сітуацыя, насельніцтва ў нашай краіне да канца стагоддзя зменшыцца ўдвая і складзе крыху больш за 4 мільёны асобаў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. З 1 красавіка ў Беларусі зменшацца нормы бязмытнага ўвозу тавараў з-за мяжы наземным транспартам і ў міжнародных пасылках. Пра гэта паведаміў Дзяржаўны мытны камітэт. Цяпер без мыта праз мяжу наземным шляхам можна ўвозіць да 31 кілаграма тавараў на суму да 1000 еўраў. З 1 красавіка цэнавы ліміт скароціцца ўдвая. Можна будзе ўвозіць да 25 кілаграмаў на суму да 500 еўраў. Падобнае абмежаванне дзеялі ў Беларусі раней да красавіка мінулага года. Летась на ўзроўні Еўразійскага эканамічнага саюзу нормы павялічылі. Пры перавышэнні лімітаў трэба будзе заплаціць мыта паверам 30% ад цаны тавару. Ліміты на правоз цыгарэтаў і алкаголю не зменяцца. Міністр інфармацыі Беларусі Владзімір Пярцоў заявіў у эфіры ток-шоу на СТВ, што ў яго ёсць тэчка са скаргамі на Грыгорыя Азаронка. Паводле міністра, усе гэтыя скаргі нібыта прыходзяць з-за мяжы, напісаныя пад капірку, цытата, па заданні тых, каго праца Азаронка вельмі калбасіць і абурае. Разглядаць скаргі лукашэнкаўскі чыноўнік не збіраецца і падкрэсліў, што не хацеў бы указваць, цытата, Грышу Азаронку, што яму казаць і як пісаць. Пры гэтым Міністэрства інфармацыі заблакавала сотні незалежных беларускіх інфармацыйных рэсурсаў, ігнаруе затрыманні ды судовыя працэсы над журналістамі. Сёння за кратамі ў Беларусі застаецца 31 працаўнік медыяў. Тым часам дзяржаўны тэлеканал «Беларусь-1» зрабіў чарговы закід у бок амбасады Украіны ў Менску, абвінаваціў у вербаванні людзей на вайну. Для гэтага скарысталі гісторыю затрыманага грамадзяніна Грузіі. У матэрыяле правладныя журналісты называюць імя амбасадара
Ігора Кізіма, але ніякіх доказаў не прыводзяць. Амбасада накіравала ў МЗС Беларусі ноту, у якой гаворыцца пра, цытата, чарговы ўсплеск антыукраінскай істэрыі на вядучым дзяржаўным канале беларускага тэлебачання і пошук так званых кампраміцыйных матэрыялаў для правакацыяў супраць амбасады і яе працаўнікоў. Канец цытаты. Тым часам у Дняпры завяршылі пошук людзей пад заваламі шматпавярховага дому, у які трапіла расійская ракета. Дзяржаўная служба надзвычайных сітуацый Украіны паведаміла, што ў выніку удару загінула 44 асобы, яшчэ 20 прапалі без звестак. З-пад завалаў змаглі 15 неідэнтыфікаваных целаў. Выратавалі 39 асобаў. 79 асобаў атрымалі траўмы. Усяго з заявамі ў паліцыю звярнуліся 487 пацярпелых. Ратавальная аперацыя трывала 69 гадзінаў. Напярэдадні служба бяспекі Украіны абвясціла, што вызначыла асобы 6 расійскіх вайскоўцаў, датычных да ракетнага ўдару. Это вайскоўцы з 52-го цяжкога бамбавальнага авіяцыйнага палка, дыслакаванага ў Калужскай вобласці Расіі. Дачыненні іх ва ўкраіне распачалі крымінальныя справы за парушэнне законаў і звычаяў вайны. Тым часам Міністэрства абароны Расіі заявіла, што Сергей Шайгу, міністр, правёў інспекцыю ў зоне ваенных дзеянняў і наведаў штаб групавання войскаў «Восток». Відэа Міністэрства абароны апублікавала толькі са штабу. Апублікавала ведомства і заяву Сергея Шайгу пра сур'ёзныя змены ва ўзброеных сілах Расіі, якія маюць адбыцца да 2026 года. Российской Федерации принято решение по увеличению численности вооруженных сил до 1,5 миллиона военнослужащих, создать 2 новых межвидовых стратегических территориальных объединений вооруженных сил, Московский и Ленинградский военные округа, а также самодостаточные группировки войск на территориях новых субъектов Российской Федерации. Усилить боевую составляющую военно-морского флота, воздушно-космических сил и ракетных войск стратегического назначения. Зона гораду Бахмут ужо доўгі час застаецца адным з найгарачэйшых пунктаў расійска-украінскай вайны. Расійскія атакі не спыняюцца ні на гадзіну, але ўкраінскае войска працягвае трымаць пазіцыі. Пры гэтым у амаль цалкам знішчаных гарадах і паселішчах застаюцца мясцовыя жыхары. Наш калега Руслан Смяшчук наўпрост з фронту. Лінія фронту ў Данецкай вобласці цяпер праходзіць проста ўздоўж вуліцаў Бахмуту і навакольных вёсак. Сотні знішчаных і кінутых дамоў. Паветра гудзе ад выбухаў і стрэлаў. Найбліжэйшае сховішча ўкраінскіх пяхотнікаў, што трымаюць абарону гораду. Унутры нам паказваюць нядаўнія трафеі, што дасталіся ад расійскай штурмавой групы, якой удалося дайсці да ўкраінскіх акопаў. Тут навіть прізвище є. Тут нават ёсць прозвішча. Гэта савецкая казка часоў Другой сусветнай. Але тут новыя абвесы, новыя крапленні. Такая сабе мадэрнізацыя. Галаву яна абараняе амаль ніяк. Захищає майже ніяк. Калі параўнаць пачатак вайны і тое, што адбываецца цяпер тут, то гэта розныя рэчы. На пачатку вайны наплыў тэхнікі і колькасць арт-абстрэлаў і авіяналётаў у разы былі больш інтэнсіўныя, чым цяпер. Затое змянілася жывая сіла. Ідзе. Усе палі тут пакрытыя гэтымі мёртвымі расійскімі салдатамі. І здзіўляе тое, што ніхто іх не збірае, каб адправіць бацькам. Атакі расійцаў не спыняюцца, як і контратакі ўкраінскага войска. Вакол грыміць і выбухае без перапынку. Мы прыехалі сюды на пачатку лістапада, тады сапраўды было напружана. Тое, што адбываецца ў апошнія тыдні, гэта норма. Тым больш, калі нашыя, так скажам, не браты папёрлі на Салядар, то тут стала крыху спакайней. Цяпер яны і вяртаюцца, і мы вяртаемся да нашага звычайнага стану. Падсмажваем маскалёў. Гэтыя вайскоўцы – мабільная агнявая група, якая змагаецца з расійскімі штурмавымі атрадамі. У асноўным пры дапамозе вось гэтага цяжкага гранатамёта СПГ. Для дакладнай стральбы гэтай зброі патрэбная цяжкая станіна. Але б'е магутна.
Спочатку якось так стрімно. Спачатку было неяк стромна, а цяпер прызвычаіліся. Нармальна, толькі больш стрэлаў давалі. А ўсяго за кіламетр адсюль ідзе амаль мірнае жыццё. У Бахмуце ўсё яшчэ застаюцца тысячы людзей, рассеяныя па ўсім горадзе. Я тут одна, я тут помру. От холода, от голода, от бомбежки или от хорошей жизни. Мне уже без разницы, но оттуда я никуда не уйду. А гэта калона расійскай згарэлай тэхнікі, знішчанай у вёсцы Грэкаўка Луганскай вобласці. Паблізу паселішча Макеевка, не блытаць з аднайменным у Данецкай вобласці, і паселішча Неўскае, нядаўна вызваленае украінскай арміяй. Дарогі ў акрузе прастрэльваюцца артылерыяй. Лепш не спыняцца. Усё пабітае выбухамі і шрапнелю. Стралялі раней па лесапаласе, а цяпер страляюць ужо па вёсцы, дабіваюць сяло, разбіваюць градамі. Вось такая ў нас абстаноўка. У выніку апошняга абстрэлу тут загінулі двое мясцовых жыхароў. Паліцыянты прыехалі дастаць цела з-пад абломкаў і даставіць у морг. Удава аднаго з загінулых прыйшла на апазнанне. Ёй пашанцавала перажыць абстрэл. Каже, Максим, моя ліга немає. Ну як немає? Цела дастаюць і грузяць у прычэп, а далей у адзін з моргаў у Краматорску. Буде проведено всі експертизи. Будуць праведзеныя ўсе экспертызы, якія павінны быць, згодна з дзейсным заканадаўствам. І ў далейшым будуць вырашацца пытанні аб пахаванні загінулых. Усе доказы збіраюцца, абсалютна ўсё. Усе экспертызы праводзяцца, усё будзе падавацца ў суд. Бітва за Донбас ужо забрала жыцці тысячаў мірных жыхароў усходу ўкраіны. І гэтая трагедыя працягваецца. З Данецкай і Луганскай вобласцяў Украіны Руслан Смяшчук, Белсат. Праваабаронцы з Беларусі і Латвіі выратавалі групу мігрантаў з Сірыі, вымушаных жыць паміж дзвюма краінамі проста пад адкрытым небам. Гэта тыя людзі, якіх рэжым Лукашэнкі падманам працягвае кідаць на еўрапейскія межы. Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. Даць часовы прытулак і гуманітарную дапамогу. З такой просьбай ад імя мігрантаў беларуская праваабарончая арганізацыя «Respect, Protect, Fulfill» ды іх латышскія калегі з арганізацыі «Хачу дапамагаць бежанцам» звярнуліся ў Еўрапейскі суд правоў чалавека. У выніку 5 заяўнікаў з 7, якіх знайшлі ў лесе, атрымаюць дапамогу. Гэта ўдалося толькі таму, што латвійскія праваабаронцы яны паехалі туды на мяжу і сустрэлі гэтых людзей. Калі б яны гэтага не зрабілі, таксама наўрад ці бы загад Еўрапейскага суда па правах чалавека быў бы выкананы. У 2021 годзе да праваабаронцаў ужо звярталіся мігранты. Тады іх было значна болей, каля 40 асобаў. Але дапамагчы ім не атрымалася праз супрацьстаянне латышскіх памежнікаў. Яны іх прымушалі туды кожны дзень ісці, і потым іх лавілі беларускія памежнікі і прымушалі іх вяртацца ў Латвію. І пры гэтым латышскія сілавікі у іх адабралі тэлефоны. Акурат тады ўлады Латвіі ўвялі рэжым надзвычайнай сітуацыі на мяжы пасля вялікай колькасці спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Мігранты засталіся сам-насам со сваімі праблемамі. Все независимые наблюдатели, правозащитники, волонтеры и пресса в пограничный поезд не допускаются. И все попытки туда попасть проваливаются. З увагі на тое, што ўвесь гэты час міграцыйны поток не спыняўся, а нелегальным пераходам спрыялі беларускія памежнікі, летась надзвычайную ситуацию подоўжили до 10 лютага 2023 года. Есть сведения о том, что латвийское направление сейчас рекламируется среди них как наиболее благоприятное. И поскольку никакой информации у этих людей о том, что на самом деле происходит на границе, нет, то они, естественно, верят этому. Звозіць сотні мігрантаў з Блізкага ўсходу на мяжу з Латвіяй, а таксама з Літвой і Польшай, рэжым Лукашэнкі пачаў вясной 2021 года. Гэта была правакацыя ў адказ на ўведзеныя еўразвязам санкцыі. Ірына Юр'ева, Белсат. На гэтым у нас усё. Аднак не пераключайцеся, мы працягваем наш эфір. Наперадзе студыя Белсат, куды мы запрасілі Паўла Латушку. Сёння палітыка пачалі завочна судзіць. Ягоная рэакцыя на гэтае судзілішча ўжо праз імгненне. Запрашаю.